Пасланне да галатаў. Раздзел 6. Браты, калі б і правініўся чалавек у нечым, вы, што трываеце ў духу, настаўляйце яго з далікатнасцю, зважаючы на саміх сябе, каб і самім не ўпасці. Насіце цяжары адзін аднаго і так выканайце закон Христовы. Калі хто думае, што ён лепшы, а не з'яўляецца такім, той ашуквае самога сябе. Няхай кожны ацэньвае свае чыны, і тады толькі ў самім сабе будзе мець славу, а не ў іншым. Кожны ж панясе свой уласны цяжар. Няхай той, каго навучаюць, дзеліцца усякім добром з тым, хто яго навучае. Не падманвайце сябе, Бог не дазволіць насміхацца з сябе, бо што чалавек пасее, тое і пажне. Хто сее ў сваім целе, той з цела пажне знішчэнне, а хто сее ў духу, той з духа пажне вечнае жыццё. Не спыняемся рабіць добро, бо ў свой час і жаць будзем, калі не аслабнем. Дык вось, пакуль дадзены час будзем рабіць добро ўсім, а найбольш блізкім па веры. Гляньце, якімі вялікімі літарамі я напісаў вам уласнаручна. Тыя, што хочуць падабацца вам целам, змушаюць вас да абразання, каб толькі пазбегнуць пераследу за крыж Хрыста. А тыя, што абразаюцца, самі не выконваюць закон, а хочуць вас абрэзаць, каб толькі пахваліцца абразаннем вашага цела. Няхай мне не давядзецца хваліцца нічым, акрамя крыжа Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо не абразанне нічога не значыць, не адсутнасць абразання, але новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на сваім целе раны Езуса. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста з духам вашым, браты. Амен.